Добрый день, здравствуйте, лабадзена, вітаємо вас. День добрый. Вы спытаеце, чаму я вас вітаю аж на 5 мовах? Тут усё проста, бо ўжо колькі гадоў на гірвяцкай зямлі жывуць беларусы, рускі, літоўцы, украінцы, палякі. Дарэчы, тут жыву я. Кажуць, кожны кулік сваё балота хваліць. Хвалю, люблю, захапляюся і я сваімі роднымі мясцінамі, аграгарадком Гірвяты, які маляўніча размясціўся на беразе ракі Лоша, што на Астравеччыне. Край гірвяцкі, акрамя таго, што вельмі прыгожы, яшчэ і вельмі цікавы сваёй гісторыяй. Часта, прагульваючыся па гірвятах, я адкрываю іх для сябе зноў і зноў. Вось тут пачынаецца гірвят. Мне хочацца думаць, што менавіта тут адбываліся падзеі, пра якія я вам раскажу ніжэй. Вернемся ў 13 стагоддзе. Ехаў князь Герман, змарыўся, прылёг адпачнуць. Пра сон чуе, што крычаць птушкі: «Герві, Герві!» Спалохаўся і кажа: «Што гэта?» Ваяры яму адказваюць, што тут ляцяць прыгожыя птушкі. З балтскай пераводзіцца «Герві, як жоран». Князь кажа: «А не зрабіць мне тут паселішча?» Думаў, як яго назваць, прыдумаў Гірвяты. А гэта млын. У 1914 годзе ён быў пабудаваны па загадзе пані Марыі Даменка. Пад мастом жывець вадзянік, які, калі прыцямнее, любіць папалохаць закаханых, якія прыходзяць на мост на спатканне. Не верыце? Прыязджайце і даведайцеся самі. Касцёл Святой Троіцы ў Гірвятах часта называюць беларускім Нотр-Дамам. Гэты касцёл адзіны у Беларусі, пры будаўніцтве якога былі выкананыя ўсе нормы і правілы готыкі. Гірвяцкі касцёл называюць беларускім цудам. Ён узнікае на гарызонце, як казачны замак, які невядома як трапіў у сельскі ландшафт. Вышыня шпіля касцёла 61 метр, што дазваляе лічыць яго адным з самых высокіх храмаў Беларусі. А тэрыторыя каля касцёла цэлы казачны парк, больш за 200 відаў раслін. Але, як кажуць, лепш адзін раз убачыць, чым 100 разоў пачуць. Таму, каб убачыць сапраўдную прыгажосць, я запрашаю вас у Гірвяты. О, мой любы, родны край, ты прыгожы, нібы рай, і нідзе ў другіх краях шчасным быць не змог бы я.